Мінскае Дынамо пачало нажывацца на заўзятарах, які будзе адказ. Як за 5 гадоў змянілася жыццё легендарнага Мікалая Казейкі. Вельмі бачна гэта на двух прыкладах. Ну і вар у Беларусі не жарты, чаго чакаць. Гэта ютуб-канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад? Да, сёння ў выпуску у нас будуць кароткія камеа Геннадзя Туміловіча, так што рыхтуйцеся. Шалом, православные! Ну что, начинаем, наше выступление. Даглядзіце відос до конца, каб нічога не пропусціць. Там будзе сапраўды круто. А мы пачынаем з добрых навін. Алексей Протас забросіў сваю чарговую шайбу ў НХЛ. На гэты раз форвард Вашынгтона дабіў Атаву. Яго шайба заляцела ўжо ў пустую браму. Ведаеце, мы тут часта расказваем пра поспехі беларусаў у НХЛ, нейкія там цікавыя моманты пра тых жа братоў Протасаў прагаворваем. І зараз вельмі мілая цытата бацькі хакеістаў Владзіміра. Я з дзяцінства люблю хакей. Памятаю, як яшчэ з бацькамі глядзеў матчы зборных СССР і Канады. І чамусьці думкі былі толькі ў гэтым напрамку, калі народзіцца хлопчык, стане хоккеістам. Ну і тут той вельмі клёвы момант, калі мара не той, што здзейснілася, яна здзейснілася X2. Памятаю, калі святкаваў яго нараджэнне з сябрамі, сказаў: бачу, як у будучыні сяджу ў Амерыцы і гляджу на гульню сына ў НХЛ. Яны, вядома, тады ім засмяяліся. Ну а зараз ужо не да смеха, хіба толькі плакаць, але ад гонару. А мінскае хакейнае Дынамо пачынае прадаваць квіткі на матчы плэй-офф Кубка Гагарына. І тут, ведаеце, нешта пайшло не па плане. Кошт квіткоў на першы і другі матч плэй-офф будзе пачынацца 60 рублёў, на трэці матч ад 70, на чацвёрты ад 75. Гэта пры тым, што кошт квіткоў на рэгулярку пачынаецца ад 10-15 рублёў. Канешне, гэта выклікала хвалі непаразумення сярод заўзятараў. Они там совсем ошалели наживаться на людях, понимают, что в следующем сезоне такого ажиотажа не будет. Далей прыводзіцца параўнанне коштаў у іншых камандах, і бачна, што Дынамо прадае квіткі значна даражэй. Точно в одном звене, дадае аўтар. Надо писать в администрацию президента и в Федерацию хоккея Беларуси. Хоккей для людей, а не для бизнесменов. А это что за цены на билеты первого раунда плей-офф? Динамо Минск рубит бабло. 2 матча по цене, составляющей 70% от цены абонемента. С такими ценами вы вызвали только злость у людей. Одним махом обосрали все хорошее, что было в сезоне. Ну, вось такие эмоции у людей. Разумеем, чему? Ну чё вы охренели, белорусов грабить? Понятно, что соберутся, пятнашка по-любому. И за 100 рублей, и за 150, но больновато, конечно, наверное, для простых людей. Но в целом белорусы все равно пойдут, потому что единственное достижение, можно так сказать, и какой-то интерес, кто-то гордится тем, что у нас хоть где-то что-то, выстреливает. До рэчы, телеграм-канал Фан-Зон подлічыў, што прыкладны кошт усіх квіткоў на 2 матчы першага раунда плэй-офф складзе каля 1 мільёна 800 тысяч рублёў. Нормально так клуб акупае сябе, але не все так просто. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю попрасіла мінскае Дынамо абгрунтаваць, чаму такія высокія кошты на матчы. А што з цэнамі на білеты для болельщиков? Скоро узнаем, не переключайтесь. Вельмі не хочется быць пессімістам, але такія загалоўкі на сайтах афіцыйных ведомств з'яўляюцца толькі тады, калі хочуць кагосьці закрыць. Просто тут і закрываць нібы няма каго, Дынамо кіруюць надзейныя і нібыта прыбліжаныя да ўлады людзі, ці нехта ўсё ж такі вырашыў здрадзіць. Карацей, мне падаецца, сітуацыя вельмі падобная на тую, калі ёсць нейкая інфармацыйная нагода, яна выклікае абурэнне людзей у тым месцы, дзе гэта можна рабіць. Маўляў, вы ашалелі з такімі цэнамі. І паспрабуйце здагадацца, хто вырашыць гэтую праблему, хто моцнай рукой вярне хакей у кожную хату. Ну, дакладней, дасць квіткі на Мінск-арэну. Карацей, паглядзім, як там будзе сітуацыя развівацца, але пакуль у мяне вось такія думкі. Ну, альбо скажуць, хочаце паглядзець, грошкі сюды, не хочаце, ідзіце прэч. Мы ў гэтую каманду столькі бабла ўклалі, прычым вашага ж бабла, дарагія гледачы. І зараз даволі сумная навіна. Не ведаю, але мяне нешта яна прабрала. Выйшла інтэрв'ю з Мікалаем Казекай. І там узгадвалі яго 70-годдзе, якое трэнер святкаваў 5 сакавіка 2020 года. Тады святкаванне было сапраўды ўрачыстым, у цэнтры фрыстайла, ўсё як трэба, шмат СМІ, віншаванне з боку тэлебачання, Лукашэнкі і ўсіх. А вось у 25-м годзе трэнеру споўнілася 75 год. Вось як ён сам расказвае, як азначаў гэтую дату. На 75 гадоў, так, народа сабралося значна менш. Я разумею падтэкст пытання. Шмат людзей вельмі тонка адчуваюць сітуацыю. Калі ты на кані, то не праціснуцца, а вось калі нешта раптам здарыцца, то так. Але гэта нармальная сітуацыя, праз яе немінуча праходзяць, ды і яшчэ пройдуць усе, у каго некалі былі папулярнасць, слава ці ўлада. Канешне, гэта гучыць вельмі страшна, што такіх людзей проста спісваюць, калі яны кажуць нешта па-за лініяй партыі. Сам Казека намагаецца паказаць, што крыўды ў яго няма,
няма, але ці было балюча? Ну як сказаць, не вельмі, бо ўжо шмат гадоў пражыў на гэтым свеце і нічога не павінна здзіўляць. Хоць не, ўсё роўна не гатовы, калі людзі, якім калісьці дапамагаў, кімсьці становіцца, імкнуцца ад цябе пазбавіцца. Вельмі не люблю выраз «за ўсё добрае трэба плаціць», але трэба прызнаць, што яно ўсё-такі мае пад сабой падставу. Афіцыйны беларускі бок проста забыўся на такога сапраўды выбітнага трэнера. І тое, што яго каманда кожную алімпіяду прывозіла медалі, гэта ўжо мала каго турбуе. Медалі ж засталіся, а трэнер нам навошта? Спорт па-за палітыкай, казалі яны. Але сам Мікалай Іванович у поўным парадку кажа, што і ў 75 гадоў можа крутануць сальта. Рэспект. Ведаеце, цешыць тут толькі адно. Нешта ўзгадаў думку Ігора Кавалевіча, яна вельмі лёгка тут адаптуецца, бо Мікалай Казека, ён у прафесіі. А вось тыя, хто адхіляе і забараняе трэнера, яны пры пасадзе. І розніца ў тым, што, нягледзячы ні на што, прафесіянал заўсёды застанецца ў прафесіі, ці ў памяці людзей, калі хочаце. Бо добры прафесіянал заўсёды нешта стварае, і людзі гэта бачаць. А вось тыя, хто пры пасадзе, яны заўтра сваю пасаду пакінуць, і іх ужо сапраўды ніхто ўзгадваць не будзе, бо яны нікому не цікавыя, ды не патрэбныя, шчыра кажучы. Сёння ёсць, заўтра няма. Колькі такіх ужо было? Так, футбольны Нёман прэзентуе новую форму. І проста зацаніце стылю, якім гэта аформіў клуб. Сімвал тут ужо гэта тая кепка, якая адразу асацыюецца з Ігорам Кавалевічам. Вось такія вось беларускія вострыя брылі атрымаліся. Ну клёва, клёва. Падаецца, вельмі пасуе Нёману такі стылёк. Цікава, у якім стылі варта зрабіць прэзентацыю формы менскаму Дынамо, а? Военная форма, что еще может быть в минском Динамо, блядь? Кирзачи, пилотки, на больше импровизации не хватит, блядь. Короче, кому нахуй этот футбол нужен белорусский? Шутка. Нёман молодцы, красавцы. У каментарях вы таксама можете крыху пакрэатывіць, можа не только Дынамо, можа там МЛ, Брест, Батэ. Каму там які стыль пасуе. А вось Беларуская федэрацыя футбола нібыта рыхтуе тэхналагічны прарыў. Трыбуна паведамляе, што ў чэмпіянаце Беларусі не раней за верасень з'явіцца сістэма ВАР. ВАР, Карл! Мое видение, кроме скандалов, особенно первое время, и с тем количеством камер, которые у нас, ну, блядь, ну, посмотри наши съемки футбольных матчей. Ну, как, блядь, было с Луны снимают, так и осталось. Просто калі глядзіш карцінку з матчу Кубка Беларусі, напрыклад, МЛ, Дынамо, Брест, гульцоў не заўсёды відаць, які там ВАР. Пра сістэму ВАР крыху раней распавядаў намеснік старшыні федэрацыі Андрэй Васілевіч. Казаў, што 3 матчы ў туры могуць праходзіць з відэаасістэнтам рэферы. Нават не ведаю, што тут можна сказаць. Что вы там в этом ВАРе? Линии, главное, не рисуйте, а то у вас, блядь, там параллелепипеды только получится. Ну і, дарэчы, галоўнае цікавае пытанне. Не ведаю, ці палепшыць гэта ўзровень судзейства на матчах, ці стане толькі горш. Судьи наши и так каждый момент свистят, блядь, без остановок. А тут они еще и ВАР пойдут смотреть. Ну это пиздец. У нас будет длиться матч, блядь, часа 3, наверное. Нормально все шло. Хотя бы пешком по полю ходили, а с ВАРом это вообще стоячка будет. 3 по 90, ёпта. Ну, карацей, увесь свет даволі доўга абкатваў гэтую сістэму, зараз яна функцыянуе даволі добра. Будзем глядзець, як гэта ўсё будуць выкарыстоўваць у Беларусі. Ну і дарэчы, вы ж не забыліся, што вельмі хутка нас чакаюць першыя матчы Віктара Ганчарэнка ў якасці галоўнага трэнера зборнай Беларусі. 26 сакавіка гульня супраць Кіпра, 29 Арменія. Трэнер ужо назваў 24 футбалісты, якія прымуць удзел у гэтых матчах. Ну што, чакаем цудаў, ці чаканне дастала? У каментарах вы зноў-такі можете падзяліцца сваімі думкамі на гэты конт, куды зможа Гончаренко провести белорусскую сборную. Ну, понятно, что сильно не прибавим, но намного будет интереснее. Бардака такого в обороне тоже, надеюсь, не будет. И плюс, самое главное, что прослабил пацанам булки в том плане, что просто, бля, команда выходила, играла в футбол, блядь, а не выходила не ошибиться. Но средний возраст уже даже страшно считать, наверное, в Европе самые молодые будем. Если не будут долбоебы приезжать там из министерств, из федерации накачки давать там, или еще долбоебы какие-нибудь из администрации, и же с ними, то пацаны просто будут играть в футбол, получать удовольствие. Ну, как бы недалекая перспективка сборной уже проявляется. Ну, хочется верить. Ну і яшчэ з такіх цікавостак пра зборную дадам, што вось не вызвалі Трафіма Мельніченко, які гуляе за Порту Б. У клубе беларускі форвард адышоў на другі план, калі не на трэці. Правёў у 26-м годзе 8 матчаў, срэдні гульнявы час 14 хвілін. Ці варта ўжо хвалявацца за нашага праспекта, ці не? 18 лет пацан уехал в таком возрасте, но, блядь, все может быть. Любовь, морковь, спады, перепады. Пацан один там находится, это нормально. Я в 30, блядь,
Бельгию переехал, не знал, куда воткнуться, блядь. Понятно, сам себе предоставлен, сам над собой занимаешься, сам над собой работаешь. Так что ничего удивительного, спады, перепады. Заиграет и в Порту Б, и в Порту основной, и в националке. Охуенный парень с головой, и все у него будет в порядке. Вообще за него не переживайте. Мілічэнку паклікалі ў моладзевую зборную, і там трэнер Віталь Паўлаў паабяцаў, што пастараецца рэанімаваць перспектыўнага маладога форварда. Ну вось такія вось справы. Ну яшчэ пра зборную абавязкова пішыце ў каментарах, бо мы з Геннадзіем Туміловічам плануем так плотненька гэтую тэму для вас асвяціць. Таму таксама можете пісаць у каментарах пытанні, адказы на якія вы хочаце пачуць. Так, ну а у мяне на гэтым ўсё. Дзякуй вялікі за тое, што паглядзелі. Працягваем на нашым канале чакаць добрых навін. Пакуль-пакуль.